Пісталет ТТ – запал да гранаты неустаноўленага ўзору ў некалькі самаробных пісталетаў. Вінтоўка – самаробнае выбуховае прыстасаванне, звыш 870 патронаў рознага калібру. І шмат іншай зброі канфіскавалі ў двух жыхароў Бярозаўскага района супрацоўнікі 6-га ўправлення па Брэсцкай вобласці, галоўнага ўправлення па барацьбе з арганізаванай злачынасцю і карупцыяй Міністэрства ўнутраных справ. Абодва затрыманыя выраблялі самаробныя ўзоры сучаснай стралковай зброі, а таксама займаліся рэстаўрацыяй зброі часоў Великой Отечественной войны. Узбуджена криминальная справа. За незаконный оборот оружия, боеприпасов и взрывчатых веществ, то есть приобретение, перевозку, изготовление, ношение без цели сбыта или сбыт со сбытом, кроме огнестрельного оружия гладкоствольного охотящего, предусмотрена уголовная ответственность статьей 295 Уголовного кодекса. До 12 лет лишения свободы. Але пакаранне магчыма пазбегнуць. Добраходная здача ўзбраення вызваляе ад адказнасці. Так, з пачатку года жыхар вобласці здалі 114 адзінак агнестрэльнай зброі і каля 1500 боепрыпасаў. Некалькі разоў за год управленне ўнутраных справ праводзіць акцыі пад добраходнай здачы зброі. Але прынесці ўзбраенне, якое жыхары знаходзяць, ці якое застаецца ў спадчыну, можна і штодня. Чалавек можа пазваніць по телефону или обратиться в территориальный орган внутренних дел инспекторам по разрешительной системе. Значит, обращение состоит из письменного обращения, в котором указывается, где, когда, при каких обстоятельствах гражданин обнаружил боеприпасы, оружие и взрывчатые вещества. После, по результатам проверки, граждане освобождаются от уголовной или административной ответственности. Евгения Мороз, Роман Филюсич, телерадиокомпания «Брест».